Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч, і вы на канале аб беларускім і сусветным мастацтве. І мы пачынаем новыя фарматы. Вы, пэўна, ўжо бачылі, так? Калі я запытваюся ў якіх-то выбітных беларусаў, але я звычайна запытваюся праз тэлеграм. Яны мне запісваюць кружэлачку. А тут выбітны беларус прыйшоў сам і яшчэ і задаваў свае пытанні. Таму рады бачыць, Зміцер Вукашук, дзякуй вялікі, што пагадзіліся стаць маім першым жывым госцем. 3 гады каналу, дзесяткі відосаў. Зміцер, дзякуй вялікі. Раскажыце, калі ласка, што для вас увогуле мастацтва? І навошта яно ў вашым жыцці, напрыклад, існуе? Ну, калі мы кажам пра мастацтва агулам, потому что я б выделіў рознае, там, музычнае мастацтва, музыка, рок-музыка. Гэта мне вельмі блізка, гэта мяне матывуе, гэта мне дае нейкія там штуршок, думкі, эмацыйны зарад, усё астатняе можна шмат чаго апісваць. Калі казаць пра мастацтва выяўленчае, то тут з ім у мяне складаней. І вось тут у мяне да вас будзе пытаннічка. Дзякуючы вам, я сёння патрапіў у музей Дэ Прада. І тут не ведаю, як сказаць, тут нагора на шчасце, але дзякуючы вам гэта адбылося, і вы суправаджалі, расказваючы там: «Ах, Веласкес, ах, тут Эль Грека, ах, вот такие, вау, вау, вау», така піў-піў-піў, така ўсё ляцела ва ўсе бакі іскры. Слухайце, мужик вон там на цэнтральнай плошчы маляваў партрэты людзей прахадзяшчых не горш за того ж самага Веласкеса. Як навучыцца разбірацца ў мастацтве? І ці трэба ўмець разбірацца ў мастацтве? Увогуле, што рабіць вот чалавеку неабазнанаму, каб не выглядаць нейкім, ну я не ведаю, там, не пісьменным, не чытальным, увогуле нейкім з дрэва злезшым з сасны абарыгенам, там, не ведаю хто там, нейкім там вот такім, каб, ну вот, можна было нешта сказаць у культурнай кампаніі. Ну, слухайце, вы, дарэчы, амаль што адказалі на гэтае пытанне. Па-першае, ёсць розныя людзі, ім падабаюцца розныя віды мастацтва. Хтосьці, насамрэч, больш вопытны ў музыцы, хтосьці больш вопытны ў выяўленчым мастацтве, хтосьці ў кулінарыі, а хтосьці ў, я не ведаю, у вінах. Ведь можна ж сказаць, што разбірацца ў вінах, што добрае віно гэта як добрае... Для некага это ўвогуле мастацтва. Вось, там танінаў столькі, цукру столькі, паўднёвы склон, паўночны склон. І калі мы чуем такога чалавека, часам нам нават смешна, кажам, ну што ты там пра гэтыя склоны кажаш. Але мне падаецца, што ўсё ж такі, мабыць, ягоны вопыт насамрэч дазваляе адрозніваць адзін склон ад другога, адзін від там вінаматэрыялу ад іншага віда вінаматэрыялу і тэхналогіі стварэння гэтага ўсяго. Тое самае ў мастацтве. Бо вы, напрыклад, дастаткова добра разумееце свой музычны густ. Вы разумееце, што вось гэтая музыка вам падабаецца, гэта нет. Вось там Iron Maiden окей, ранеткі не окей, умоўна кажучы. Ці нават унутры аднаго жанру вы разумееце, што вось гэта мне падабаецца, гэта мне не падабаецца. І нават далейшы крок у нас ідзе. Вось гэта музыка, з якой у мяне звязана штосьці ў жыцці, якая адпавядае майму ўспрыманню жыцця, якая рэзаніруе з маёй асобай. А вось гэтая музыка, я разумею, што яна якасная, але, ну, не кранае мяне асабіста. Ці, напрыклад, яна занадта сучасная для мяне. Ці занадта, наадварот, архаічная для мяне. Вось як я прыехаў у Іспанію і пытаюся ўсіх пра рок. Таму што таксама хутчэй рокавы чалавек. Я кажу, дайце року, іспанскага року, мясцовага. Яны кажуць, група фантастычная, 80-х гадоў, там та-та-та-та. Даюць, я слухаю. Ну, не. І колькі я не шукаў іспанскі сучасны рок,
Апынулася, што ў гэтай культуры няма сучаснага року, што ўсё гэта заўсёды такое салодкае, такое поп-рок такі, ранеткі. Вось гэта хутчэй, калі граюць іспанскі рок, у іх ранеткі. І я працягваю шукаць на іспанскай мове музыку, і калі яна мне насамрэч падабаюцца, то гэта якія-небудзь лацінаамерыканскія чувакі, якія міксуюць ska з ракешнікам і там ужо даюць жару. І я такі, ну, пэўна, у Гішпаніі ўсё занадта хораша, каб яны мелі добры рок. А там у іх у Калумбіі ці ў Уругваі у іх ёсць вось гэтая фактура. У мастацтве тое ж самае. І таму атрымліваецца, што з аднаго боку, каб зразумець, што Веласкес гэта добра, трэба разумець у параўнанні з чым. І трэба выбудаваць ланцужок, каб паступова пабудаваўся наш абгрунтаваны асабісты хіт-парад, сфармуляваны ў працэсе параўнанняў. Вось і з аднаго боку. А з другога боку, усё роўна у нас ужо, калі мы з вами вось трапілі ў Прада, ці калі вы калісьці траплялі ў іншыя музеі, калі вы былі там, не ведаю, у нацыянальным мастацкім, калісьці ў Менску, калі мы ўсе маглі там быць. Конечно, вось. да. Былі якія-то штукі, да якіх у вас ёсць ці асабістае дачыненне праз біяграфію, вам распавядалі, што гэта добрае мастацтва, ці распавядалі пра то, што такое добрае мастацтва, ці вы проста глядзіце на гэта і такія, штосьці адгукаецца. Сардэчка тук-тук, як на вашую музыку. Мабыць, яна з першага разу адразу была вашай. Мабыць, вы яе расслухалі. І вось з сягоднішняга нашага паходу ў Прада, ці з ранейшай вашай біяграфіі ў сутыкненнях з візуальным мастацтвам, які жывапіс, графіка, плакат, дызайн калі-небудзь у вас выклікаў пачуццё там, гэта клёва, гэта цікава, гэта смачна, гэта як-то уздзейнічае на мяне і не пакідае раўнадушным. Вось ці можаце вы ўзгадаць штосьці з сённяшняга ці ранейшага вопыту? Сённяшняга не, але як гэта не дзіўна, хаця я да гэтага раней вельмі скептычна ставіўся, пры маім узроўні цікаўнасці да мастацтва ставіўся да Шагала, але я, будучы 2 гады таму, на 25 сакавіка, дарэчы, у Тель-Авіве, я наведаў гарадскі мастацкі музей Тель-Авіва, і там такая досыць вялікая калекцыя Шагала. І уразіўся. А вось чым? Акрамя, мабыць, пачуцця... Нейкае вось проста такое адчуванне, што неяк блізка. Там, безумоўна, гэтае яго стыль, ён не тое, што там, можа быць, рэалізм, там які-небудзь яшчэ што-небудзь, што ўсё зразумела нам, простым людзям. Нешта такое, такое адчуванне, што это ж наша. Окей, пачуццё таго, што гэта наша. А вось як вы лічыце, калі б вы не ведалі, што гэта Шагал, вы, і плюс Шагал, Марк Шагал, Віцеблянін, ўся вось гэты кантэкст гістарычны, вашыя веды, гэта ўсё яшчэ выклікала бы у вас пачуццё чагосьці роднаснага ці прыемнага, ці эмацыйнага водкліку у вас? Да вы правакатар, я пагляджу, баценька. Я разважатар. Не ведаю, не магу сказаць дакладна. Хутчэй за ўсё я б сказаў, што цікава. Но, можа быць, вот этого цеплыні такой, этой бы не было. То бок нацыянальная прыналежнасць мастака і нашае веданне ёй можа быць субстытутам нашага асабістага вопыту. Замест таго, каб самому пранікаць, мы ўжо першапачаткова даем яму кантакт да нашай душы з нагоды таго, што мы ведаем, гэты наш. Беларус, беларусу, беларус. Такім чынам. Відаць, яно дзесьці так і працуе. Чаму мы з такім захапленнем і цікавасцю знаходзім нейкія карані, што там прадзед, прабабка, вось у гэтага вядомага спевака, актора, яшчэ там быў.
Ён пра гэта нічога не кажа, но нам уже неяк так, Свой. свой. Ага, ага. Окей, то бок, ведаеце, прыемна чуць, таму што адна з функцыяў YouTube канала это пра мастацтва, гэта вось і знаёміць-то, каб было большая колькасць імёнаў, стылістыкаў, не ведаю, як сказаць, якія ты бачыш, і такі, гэта наш, гэта як у тым меме пра коціка, гэта маё, і гэта маё, і гэта маё, і гэта маё. Значыцца, окей, але калі вы адчуваеце цікавасць да Шагала, насамрэч, вы трапляеце ў сусветны тренд. Бо было даследаванне, па якому, значыцца, глядзелі колькасць запытаў пра таго ці іншага мастака цягам дзесяцігоддзяў, 20 год у якую-то вялікую арт-базу, і Шагал апынуўся ці то на 3-м, ці то на 4-м месцы ў свеце па колькасці запытаў інфармацыі пра яго па гэтай базе, пасля там, умоўна кажучы, у нас хутчэй за ўсё, ой, гэта ж інтэрв'ю? Я ж, бляха, як дуць, я магу казаць, хутчэй не як дуць, хутчэй як мой хросны Мікіта Мелказёраў. Кажа, у нас зараз з'явіцца тут дадзеныя, вось, які ён там, ці 3-й, ці 4-й пасля Пікаса, Да Вінчы, Клімта, і бах, і адразу Шагал. Адзін з самых папулярных і выклікаючых цікавасць у людзей сусветна мастакоў. Вось, таму Шагал добрае пападанне. Ну, я разумею, чаму людзям цікава. Это ж умудрыцца так прадаць проста квадрат. Это Малевіч. Точно. Все добра. Вот бачыце, і я ж кажу, як зравучыцца не выглядаць дурнем. Па-першае, як кажа Слава Палунін, выглядаць дурнем гэта самае клёвае, што можа быць. Бо насамрэч, мне падаецца, мы усе закладнікі вось гэтага адукаваны чалавек павінен быць тра-та-та. Ён павінен там не путаць Клімта з Эганам Шыле, што-нибудь такое. А там Рубенса з Веласкесам. Лухта. Бо насамрэч глядзім на дзетак. Дзеткам ці цікава, ці не цікава. Наўпрост цікавіцца тым, што ты бачыш, гэта ўжо клёва. Конечно. Вот як вы сёння сказалі, я ўжо такі ўвесь з сябе дасведчаны. Я ж быў у музеі Прада. Мне ж цэлы Мікіта Моніч там экскурсію праводзіў. Я ж ужо разбіраюся. І я наступны раз прывожу каго-нибудь, показываю. От, глядзіце на гэтага Рубенса. А мне такі, дык это Веласкес. Ой, а ніхто не будзе чытаць. Я як гід кажу. Я кажу, гэта Рубенс, і все такі, ну Рубенс, дык Рубенс. Па-першае, ніхто не чытае этыкетак. Асабліва, калі вам ужо сказалі. Першае, то вы ўжо так, о, Рубенс, ну окей. Па-другое, насамрэч, мэта экскурсавода, на мой погляд, стаць непатрэбным. Гэта вось у прыдзеле тое, навошта экскурсавод працуе. Бо спецыялісты па імпрэсіяністах не ходзяць на экскурсіі па экспрэсіяністах. А яны ўжо ўсё ведаюць. Як вось казала моя прабабуля, ну яна на любое пытанне адказвае, я ж ведаю. Усё што, я ж ведаю. Гэта, канешне, ўжо тэрмінальная штуковіна. Але ўвогуле, калі ты ўжо пазнаёміўся з гэтым мастацтвам, ок. Моя задача, вось калі мы хадзілі па Прада, типа, у наступны раз прыедзеце, у Цісэн пойдзем, там Шагал ёсць. Там наши висяць. Галоўнае яго Малевічам не назваць. Не важно, Малевіч там няма. Малевіч отстой, Шагал, сила. Вось даваць какие-то кавалачкі, падказкі, дапамагаць разам напрацоўваць матэрыял, намацваць, як у вас, у нацыянальнай ідэі, каб у які-то момант вы, сустрэўшыся дзесьці ў кніжке, у кінастужцы, у музее, на сцяне ў кагосьці, штосьці сказалі, гэта як? І у вас з'явілася нітачка, спасылка паміж дзвюма кавалачкамі. І з гэтых спасылачак будаваць поле сэнсаў, вобразаў, таго, што вам будзе блізка. Наша задача з вами, калі мы ідзем на экскурсію, адшукаць блізкае вам мастацтва. Вось і ў такім сэнсе ці можете вы назваць якое-то мастацтва беларускае, старое, новае, ці бачанае ў Беларусі, традыцыйнае, народнае, старое, класічнае, мабыць, больш сучаснае, якое, вы кажаце, гэта маё, у мяне сардэчка тук-тук робіць, не абавязкова выяўленчае.
што вось у вас у поле культурным, музычным, архітэктурным, выяўленчым, тэатральным, паэтычным выклікае ах. Ну, не ведаю, калі, скажем, тэатральным полі, я ўжо не кажу пра нашу класіку купалаўцаў, зараз вольныя купалаўцы, што яны робяць, гэта вау, проста шыкоўна. Я глядзеў пастаноўкі апошнія, ну, апроч ось з Кацярынай Сныцінай, але папярэднія пастаноўкі з свабоднага тэатра, таксама шыкоўна. Мне падабаецца, што робяць нашыя музыкі, пачынаючы ад Лявона Вольскага, і там Джэй Морса, таго ж самага Башлыкевіча, то есть шыкоўна ўсё, што робіцца. Мастацтва тут мне складаней, таму што, як я кажу, я абсалютна ў ім не разбіраюся, таму мне падабаюцца і коцікі, О, так. мне падабаюцца і птушкі ад Радзіонава. Так. Ось. Калега, мы разам працавалі на адным паверсе калісьці у музеі. Ён рэстаўратар, а я вось быў там побач з імі. Ось. І то, што робяць нашыя паэты, то, што робяць нашыя пісьменнікі, то, што робіць Бахарэвіч, хай на мяне быў час пакрыўдзіўся, но тое, што робіць Саша Філіпенка, мне таксама падабаецца. Ось. Таму такі шырокі спектр, нават не магу сказаць. О, бачыце, якое поле ў нас сфармавалася, вялікае, дастатковае ўжо. Наконт Філіпенкі, у яго ж зараз кніжка выйшла па-беларуску. Да. Вось, наш... Ну, пераклад. Ну, крок за крокам. Я адразу... Вось за гэта Саша на мяне і пакрыўдзіўся. Не, глядзіце, я спачатку, калі пераходзіў на беларускую мову ў відосах, я спачатку пісаў сцэнарый па-руску і перакладаў іх. Вось зараз я ўжо пішу сцэнарый па-беларуску. Сцэнар на 3 старонкі – гэта вам не раман. Не, ну слухайце, я ўсё выдатна разумею. Мой сябар, я думаю, наш агульны знаёмы, Саша Чарнуха, першы свой раман напісаў па-руску, яго потым плотка пераклаў на беларускую, зато свой другі раман «Гвалт», ну, кнігу, там, зборнік «Гвалт» напісаў адразу па-беларуску. Саша, дарэчы, мне задаў пытанне такое, што я ўжо 3 месяцы пра яго думаю і не магу адказаць. Саша, прабач, я перафармулюй. Там сапраўды не ў броў, а ў вока. Мы ўсе крочым разам дазор. Вялікі дзякуй. Дзякуй. Да сустрэчы. З вами быў Мікіта Моніч, Зміцер Вукашук. Пабачымся ў хуткім часе. Пока-пока.